Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашим Доброранку! З вами Лесик, Лёша і Кася. Сябры, нешта вы вельмі спакойныя. А чаму гэта мы павінны хвалявацца? Так, вось і мне цікава. Ну як жа? Усяго праз дзень дзявочае свята. Я думаю, усе хлопчыкі павінны рыхтавацца. Дык дзявочае ж, няхай дзяўчаты і рыхтуюцца. Да чаго? Прымаць віншаванне? Заўжды гатовая. 8 сакавіка маё самае любімае свята. Падарункі падрыхтавалі? Вядома, кветкі набыў, паштоўку падпісаў, буду віншаваць матулю. А мяне? І цябе, ты ж моя сяброўка. Вось, малайчына. Не тое, што Лесік. І чаму? Я таксама твой сябар. Будзе табе падарунак, не хвалюйся. Добра. Кветкі? Не, значна лепш. О, цікава. Можа, гаджет нейкі? Ага, гаджет, які абараняе ад дажджу. Лятае над головой? Ну, можа і лятаць, калі вецер моцны. Гэта парасон. Парасон? Ну вось. А я думала нешта арыгінальнае. Я раскажу факты, пасля якіх ты, Кася, дакладна захочаш набыць усе парасоны ў свеце. Малаверагодна. А я паспрабую. Ці ведаеш ты, што ў старажытным Егіпце парасоны насілі толькі фараоны? О, не ведала. Няўжо парасоны такія дарагія? Можа, яны былі з золата? Рабілі іх з пальмавага лісця і пёраў птушак на драўляных спіцах. Вау, прыгожа. А ці шмат дажджоў было ў Егіпце? Няшмат. Парасон абараняў ад сонца. О, сапраўды, у Егіпце сонца вельмі спякотнае. Гэта ж Афрыка. Сапраўды. А я чуў, што і ў Азіі таксама раней карысталіся парасонамі ад сонца. Так, у Кітаі іх рабілі з бамбуку і шоўку. О, вось гэта сапраўдная мода і шык. Уяві, Кася, іх нават пакрывалі лакам, упрыгожвалі карункамі і выявамі драконаў. Сапраўдны мастацкі твор. Ага, а ў Японіі парасоны былі папяровыя. А ці былі парасоны ў Еўропе? У Рыме і Грэцыі парасон таксама стаў модным аксесуарам. Здорава. А вось, напрыклад, у Францыі парасоны з'явіліся толькі ў 17 стагоддзі і хутка сталі папулярнымі, прычым выключна ў жанчын. А мужчыны хавацца ад сонца не хацелі? Спачатку не. Аднак менавіта мужчына ўпершыню ў Еўропе пачаў карыстацца парасонам падчас дажджу. Ого, і ты ведаеш, хто канкрэтна? Вядома ж, яго імя Джонас Хэнвей, ён з Лондона. Чуў, там кожны дзень ідзе дождж. Містер Хэнвей прывёз сабе некалькі парасонаў з вандроўкі ў Персію. А там з парасонамі выходзілі ў дождж? Так, але для Лондона гэта было так дзіўна, што Джонаса пачалі кпіць суседзі. Але чаму? Як я ўжо казаў, што ў той час у Еўропе парасон лічыўся толькі жаночым аксесуарам. Аднак камфорт з цягам часу перамог жартачкі. Верна, Джонас паказаў прыклад. Цяпер у Лондоне, як і ва ўсім свеце, без парасона нікуды. Ой, якая цікавая гісторыя. А вы ведаеце, што зараз ёсць мадэлі парасонаў з GPS і святлодыёдамі? Ого, каб не згубіць? Так, а ёсць парасон, які падключаецца да смартфона і паказвае прагноз надвор'я. Клас! Ну што, Кася, мы пераканалі цябе, што парасон цудоўны падарунак. Так, цяпер мне не церпіцца ўбачыць свой падарунак. А гэта ўсё ж сюрпрыз. Убачыш 8 сакавіка. А каб чакаць было весялей, давайце глядзець мульцік. Ну, давайте. Кася, што ты там глядзіш такое? Нешта ў цябе цокае. Цок-цок-цок. Можа, нешта з камп'ютарам? Не, усё ў парадку. Гэта я гляджу відэа. Пра што? Пра тое, як нехта грукаюць дзверы? Як навучыцца цокаць пэўную колькасць разоў? Ды не! Як іграць на драўляных інструментах? Не, гэта гукі з лесу, птушкі. Адгадайце, чый голас мы зараз чуем?
Гэта глушец. Цокае менавіта ён. О, Есик, а про глушца ты что-нибудь ведаешь? Безумоўна. І зараз раскажу. Ну, давай. Ой, Што? ты только погляди, як гэта глушец важно ходить по лесе. Так, гэта яны ўмеюць. Дарэчы, а ты ведала, што ў іншых краінах глушца называюць лясным конем? Не ведала. За манеры ходить? Не, таму што падчас спеваў яны гучаць як цоканне капытоў. Аднак чаму тады ў нас птушка завецца глушец? Гэта ж нелогічна. Наадварот, лагічна абсалютна. І чаму? Таму што глушцы пеўні гэтак гучна спяваюць для сябровак, што нават страчваюць слых. Ага, гэта ж трэба так старацца. Такое каханне. Нічога для кахана не шкада, нават слыху. Менавіта так. А што ядуць гэтыя птушкі? Большую частку жыцця яны вегетарыянцы. Любяць расліны, асабліва яловую і хваёвую ігліцу, брусніцы і чарніцы. Чакай, кажаш, большую частку жыцця вегетарыянцы? А што яны ў нейкі момант робяцца драпежнікамі? Не здзіўляйся. Птушаняты часта харчуюцца жывёльнай ежай, каб хутчэй расці. Затое потым пераходзяць на расліны. Ясна. Садзяцца на дыету. Так, у нейкім сэнсе. А яшчэ яны ядуць каменьчыкі, Гэта навошта? каб лягчэй пераварыць раслінную ежу. Як вынаходліва. А восенню глушцы збіраюцца на балотах і частуюцца журавінамі. А што глушцы робяць узімку? Часам закопваюцца ў сумёты, а ядуць тую ж хвою. Ды ўвогуле імкнуцца есці як мага менш, толькі адзін раз на дзень. Ого, один раз на день? Я б не змагла. А табе не трэба, Кася, ты ж не глушец. Ну, не. Аднак ёсць у нас нешта агульнае. І што? Птушка прыгожая. І я прыгажуня. Ну, тут асабліва не паспрачаешся. Са мной спрачацца і не трэба. Дарэчы, цікавы факт. Сярод глушцоў найбольш прыгожыя самцы. Яны вялікія, чорныя, з вялікімі чырвонымі плямамі вакол вачэй. Нібыта ў акулярах. Глушец вельмі буйная птушка. І дзеля таго, каб узляцець, ёй патрабуецца добры разбег. Метраў 30 трэба прабегчы, каб адштурхнуцца ад зямлі, быццам самалёт. А потым яшчэ і хутка махаць крыламі, каб адразу зноў не прызямліцца. Менавіта так. Таму птушкі не любяць пералятаць з месца на месца. Яны выбіраюць адно і жывуць там доўгі час. Здаецца, усім знаёмая птушка глушец. А колькі новага мы даведаліся. Дзякуй, Лесік. І я вельмі зацікавіўся вашым расказам пра прыгожую птушку. Праўда? Так, і нават забыўся, што ёсць яшчэ працяг мультфільма. І праўда, давайте глядзець. Уключаю. Ну, як вам мультик? Супер, як заўжды. Цудоўны, пра лета. Дарэчы, узгадаў сон такі сёння бачыў. Летні. Ой, цікава. Які? Прыгожым цёплым днём я ляцеў на паветраным шары. Ого, гэта як у казцы. Так, мне спадабалася. Магу паспрачацца, што на самой справе вы не шмат ведаеце пра паветраныя шары. Прапаную згуляць у веру-не веру. Факты будуць пра паветраныя шары. Давайте гуляць. Ці верыце вы, што першымі пасажырамі паветранага шара былі жывёлы? Што? Вось гэта гучыць, як бязглуздзіца. І я не магу уявіць паветраны зоапарк. Не, няпраўда. А вось і не здагадаліся. Першымі пасажырамі якраз былі авечка, качка і певень. Вось гэта смех. І хто здагадаўся іх падняць у неба? Браты Мангальфе, якія і вынайшлі паветраны шар, хацелі праверыць бяспеку палёту. Давай наступны факт. Добра. Ці праўда, што паветраныя шары могуць падымацца вышэй за самалёты? Ну, калі я ляцеў на море, я іх не бачыў, таму не веру. А можа, ты проста не туды ляцеў? Ці яны схаваліся ў аблоках? Дык верыш ці не? Веру. А правільны адказ не. Вышыня палёту шара каля 2-3 кіламетраў.
Самолеты поднимаются выше. Шкода. Ну что, апошні факт. Калі ласка, Лесик. Паветраныя шары могуць пералятаць праз акіян. Верыце? Гучыць дзіўна. А я чуў пра доўгія палёты. Вельмі хацелася б верыць. Кася, паляціш на шары над хвалямі? Добра, пагаджуся. Думаю, гэта было б цудоўная вандроўка. І правільна. У 1999 годзе паветраны шар упершыню абляцеў вакол зямлі, пераляцеў і праз акіян. Клас, вось гэта і праўда цікава. Прапаную зараз адпачыць і паглядзець цікавы мультфільм. Надышоў час развітвацца. Жадаем усім цудоўнага дня! Лёгкага і прыгожага, як паветраны шар. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Эй! Уху!